Гэты год прысвечаны году беларускай жанчыны. Мусіць, таму, што яна на працягу ўсяго свайго жыцця шмат зрабіла чаго для развіцця роднай краіны. Свой верш я прысвячаю памяці Марыі Магдалены Радзівіл. Прыгажуня шляхецкага роду, ты ў палацах магла б танцаваць, але лёс свой звязала з народам і рабіла ўсё, каб яго прасвятляць. Бацька твой быў узорам служэння, ідэалам высокім у змрочны той час, праяўляў дабрачыннасць сваю і сумленне, а што быў патрыёт, даказаў ён не раз. Ад яго ты вучылася мове народнай, і яна калыханкай з маленства была, а каб белая Русь стала гордай, свабоднай, адраджэнню краіны жыццё аддала. Будавала бальніцы, прытулкі, шпіталі, пачатковыя школы для сельскіх дзяцей. У шляхецкіх салонах табой пагарджалі, а павагу знайшла сярод простых людзей. Белым лебедзем ты паднялася в нябёсы, і імя ў промнях славы, як зорка, гарыць, твае светлыя мары і думак узнёсласць заклікаюць патомкаў радзіме служыць.